Христу. З вами Катерина і Владислав і наш черговий випуск SDB.by News. У вас могуць узнікнуць пытанні, чаму нашыя выпускі сталі выходзіць так часта. А гэта таму, што пашыраецца колькасць людзей, якія дапамагаюць развіццю праекта. І сённяшні выпуск цалкам прысвечаны дзятлам. А падрыхтаваў яго са сваёй незгасаючай энергіяй клерык Артур Ляшнеўскі. Просім бліжэй да экранаў. Похваленный Иисус Христос! Вы не поверите! У наш дятловский ораторый сегодня с визитом прибыл святый Миколай. И он подарил нам шмат радости, усмешек, а так само солодкие подарунки. Попросим святого Миколая сказать нам несколько слов для доброго переживания Адвенту. Прывітанне, шановныя сябры! Адвент – гэта час радаснага чакання на прыйсце нашага Пана Езуса Христа, які ўжо неўзабаве прыйдзе народзіцца, каб у будучыні збавіць нас, нашыя душы. Таму, шановныя, жадаю вам я, святы Мікалай, каб вы прыгатавалі добрыя яслі ў сваім сэрцы, каб Пан Езус менавіта там змог нарадзіцца і змяніць усё вашае жыццё. Вясёлых святаў! Святы Мікалай заходзіў і ў іншыя салезіянскія араторыі. Якім чынам гэта адбывалася? Вы можете даведацца на нашым сайце. Таксама ёсць спасылкі ў суполцы ВКонтакце. А мы зноў вяртаемся ў Дзятлава, дзе вельмі цудоўна адсвяткавалі свята беззаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі. Снежня увесь касцёл ушановвае беззаганна зачатую Марыю. Для салезенскай сям'і гэта асаблівы дзень, бо ў свята беззаганнай нарадзіўся араторый. Сам святы Ян Боска нястомна паўтараў сваім сынам салезіянам: няма аніводнага нашага дома, касцёла ці араторыя, які б не паўстаў, дзякуючы ласцы беззаганнай. З нагоды гэтай урачыстасці у нашай дзятлаўскай парафіі адбылося сапраўднае свята. Пасля імшы вернікі сабраліся на падворку каля Марынай гроты, дзе прасілі беззаганную учыніць цуд у іх жыцці. Пасля набажэнства кожны сімвалічна ахвяраваў сваю просьбу пра спаленне ў вогнішчы. Пасля малітвы усе сабраліся ў араторыі, каб выпіць кубачак гарачага какао. У дзень беззаганнага зачацця Марыі у нашай парафіі распачынаецца перагрынацыя скульптуры Фацінскай Мадонны, якая адведае ўсе нашыя сем'і. Гэта перагрынацыя адбываецца з рацы 100-гадовага юбілею фацімскіх аб'яўленняў.
Попросім нашага шановнага ксяндза пробашча Здзіслава Пікуру сказаць некалькі слоў на распачацце перагрынацыі. Марыя, просім Цябе, чтоб праз гэтую перагрынацыю, калі Ты наведаеш все сям'і нашай парафіі в Дятлові, чтобы Ты давала цуда навертания, чтобы Ты давала цуда навертания духовного, чтобы в нашей парафии все, которые живут, смогли через Твою опеку, помощь прийти до Иисуса Христа. Ну што ж, на сёння гэта ўсё. Чакайце новых сюжэтаў з іншых месц салезіянскай прысутнасці на Беларусі. А калі хто яшчэ не ведае, вядучыя sdb.by News далі інтэрв'ю на Католік Бай, таму калі цікава, можна зайсці і пачытаць. А мы жадаем вам усяго найлепшага і развітваемся з вамі. Да пабачэння! З Богом! Моє серце, дом для